Усім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свердлоў. Незважаючы на надвор'е, час дня і нават на тое, які сёння год, Які год? 2025 год, Алексей. Ужо. Мы Яшчэ не звыкла. расказваем вам пра галоўныя падзеі тыдня, скарыстоўваючы для гэтага мудрасць Твиттера. Мудрагелістасць, я б нават сказаў. Шмат што можна тут сказаць, але пачынаем. Канешне ж, сёння у нас таксама такі калядна, паўсвяточны, паўнавагодні ухіл. І пачынаем мы, як звычайна, з такого філасофскага твіта, які задае нам нейкі настрой на всю бліжэйшую праграму. Сёння гэты твіт напісаў Джипсенков. І твіт такі. Цяпер ты можаш адзначаць Новы год 2, 3 ці нават 4 разы. Чаму ты плачаш? Вось гэта, конечно, такі філасофскі твіт, да? Не, ну пачка, 2 разы я разумею. Ну, па-беларускім. Па-беларускім часе і па часе краіне, у якой ты жывеш. Па-польскім. А калі ты яшчэ жывеш, можа быць, дзе-небудзь далей, яшчэ па якім-небудзь часе. Всё, я зразумеў сэнс. То бок, дзе жывуць твае сябры? А нехта ж можа і Пуціна паглядзець. Божачкі. Ну, гэта вычварэнцы капітальныя. Калі глядзець усіх розных гэтых самых, я так нікога не глядзеў і вельмі добра себя адчуваю. Все мы розныя, і шмат хто з нас сапраўды адзначаў Новы год некалькі разоў. З гэтым і пачынаем. А нашым людзям дай нагоды толькі паадзначаць некалькі разоў, праўда? Праўда. Вось, напрыклад, Ігор Палынскі пытаецца, а хто не ў Беларусі, вы вось унутрана для сябе, калі надыход Новага году адчуваеце? Так. На беларускім часе, ці па тым мясцовым, то бок, на што наладаваны ваш біялагічны гадзіннік? Біялагічны, унутрана, да, што Новы год пачаўся, адбыўся. Шампанскае адкарковвае уже, давай, душа просіць, да? Давай паглядзім на рэплаі. Яўген Сухаверх. Я па-літоўскім, таму што ён мусіць быць і беларускім, калі б Лука не падладзіўся пад зло і не перавёў бы Беларусь у адзін з Масквой пояс. То бок, фактычна, зімовы беларускі час ён бы супадаў з літоўскім. Тут Яўген выходзіць на коўскую дорожку, што літоўскі час – гэта беларускі час. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Літвінізмам. Што яны ў нас? Не толькі гісторыю, але і час захацелі скрасці. Гэта што не наш час, а іх час. Вось тут я, конечно, да. Яўген, чакай. Чакай Давіда з дэпартамента па міграцыі. Гэта наш год, гэта наш час. Скайволк. Па беларускім часе адзначае. Дзень народзінаў таксама. А паколькі я ў гэты дзень звычайна ў заходняй Еўропе, дзень народзінаў у мяне ў выніку доўжыцца 26 гадзін. Лайфхак, сябры, як расцягнуць свята яшчэ на пару дадатковых гадзінак. Калі сесці ў самалёт і яшчэ паляцець на захад, то можна святкаваць 48 гадзін. Былі, дарэчы, такія самалёты нават у гэты Новы год, дзе пасажыры сустракалі Новы год фактычна 2 разы. Вылецелі ўжо ў 2025, прылецелі назад у 2024. Это так званае падарожжа ў часе? Это так званае падарожжа ў часе, Алексей. Яны магчымыя, оказывается. І адсвяткавалі яшчэ раз. Егорка піша нам. Я еще из белорусских времен привык размазывать наступление Нового года по всем суткам. Я спадзяюся, что спадар не на Акрэсціна сидел в Новый год и размазывал наступление по всем суткам, да? И встречать каждый час, когда встречают знакомые и друзья по всему миру. Ну, чему не? Чему не, сябры? Больш свята, больш хорошего настрою, больш нават працягласць жыцця, таму што станоўчыя эмоцыі гэта ўплывае станоўча на працягласць жыцця. Адно, што, конечно, уже, мне здаецца, пад 4-ту гадзіну ўжо пачынаецца цяжка. Вось бач, спачатку памешвалі там грузінскіх сяброў, потым беларускіх. Грузінскіх сяброў мы ж разумеем, просто так не памешаеш. Украінскіх, літоўскіх, потым польскіх, нямецкіх, італьянскіх, французскіх, потым брытанскіх, там яшчэ праз некалькі гадзін амерыканскіх. Клас. Так можна всю ноч святкаваць.
Ну і калі мы святкуем, Так. мы звычайна глядзім на таймер, На таймер. нейкі, да? А таксама можна арыентавацца па На зваротах. гадзіннік суднага дня? Не, ён на радасць все ж таки да поўначы не даходзіць пакуль што, да? Ён стаіць на месцы, ці туды крыху, ці сюды крыху. Але калі не ведаеце, што такое гадзіннік суднага дня, дарэчы, пагугліце. Гэта цікавая рэч. І звароты, да, у нас ёсць гэтыя такія адсечкі. Дарэчы, для мяне быў сюрпрыз, што у Польшчы няма ніякай прывязкі да поўначы. Дуда апублікаваў свой святочны зварот за 3 гадзіны так? на Ютубе, да. Так? Все нормально, типа, а поўначы мы глядзім канцэрт, там весело, свята, открываем шампанское. Ну так, каб не перабіваць вот гэтую радасць гэтымі сумнымі і нуднымі бухценнямі. І ён не врываецца вот туда. Типа, мы спыняем, як гэта, мы спыняем нашу праграму для тэрміновага зварота. Вось, карацей, не врываецца, а просто можаш паглядзець у любы час. Я не ведаю, але цікава. Так як мы гэта высветлілі, мы хацелі паглядзець, нема. А яго нема. Такі, вон ляжыць на Ютубе 3 гадзіны таму ж, а мы такі, як 3 гадзіны таму? Это той зварот ці не той? Ён так зрабіў, бо пабаяўся, што інтэрнэт адключаць у Польшчы. Ці Ютуб там. Зараз да гэтага дойдзем. Злачынства. Ну, а пачынаем тэму зваротаў з твіта Брайко Мікіты. Вынікі Ціхановскай. Рэжым Лукашэнкі прыраўноўваюць да маскоўскага. Ён закрыты для ўсяго свету. Ну... Грузінскія, справядліва, да? Грузінскія вынікі. Іх рэжым, ну тут маецца на ўвазе маскоўскі, даволі прыязны ў свеце. Іх амаль не асуджалі, большасці напляваць на грузінаў. Можа, ўсё ж варта быць як Ціхановская, пытаецца ў нас Брайко Мікіта. Так, Мікіта Брайко, ты ж параўноўваеш, по-моему, ватка з цвёрдым. Гэта адсылачка да Саламе Зурабішвілі, прэзідэнткі Грузіі, якая сказала, што яна не будзе як Ціхановская і не будзе з'язджаць з краіны. Але яна пасаду... З'ехала і знесла легітымнасць сабой. Але яна была прэзідэнткай у адрозненне Ціхановскай. Ну, і Ціхановская была... Не, ну Ціхановская... Дэ-факта яна ж... Не была да, у Грузіі была прэзідэнтка, рэальна. Тут розныя рэчы абсалютна. Тут, канешне, але заадно з гэтым твітам мы, мне здаецца, пачынаем срач, ці прынамсі крыху удзельнічаем ім. А срач-то гэта даўжынёй у 4,5 гады. Гэта беларусы як бы дачакаліся. Чые ж пратэсты былі правільныя і дасягнулі вынікаў. І вось злы Олег 666. Памятаю, калі у нас былі пратэсты, нам усе давалі парады. Армяне, грузіны, украінцы. Але ўсё гэта херня, бо краіны вельмі розныя, умовы вельмі розныя, і вынікі таксама розныя. Ну і быць Ціхановскай гэта такое сабе. Сям'ю знішчылі, ўсё адабралі. А гэта рэальнасць. Мне здаецца, гэта рэальнасць такой краіны, якая называецца Беларусь. А срач у тым, што армяне і грузіны, і, канешне ж, украінцы, яны думалі, што як бы... Рабіце, як мы, будзе вам шчасце. Вы, беларусы, слабенька пратэстуеце, вось так трэба пратэставаць. Да? Дайшла чарга да іх, як бы яны все паказалі. Але, ведаеце, што не так-то все і проста. Смеецца той, хто смеецца апошнім, а пакуль апошнім смяяцца яшчэ да гэтага вельмі далёка. Ну, хто смеецца апошнім, гэта класіка беларускай літаратуры. Андрэй Макаёнак ведаў ўсё задоўга да ўсіх гэтых падзеяў. Можа, гэта быў Кандрат Крапіва? А можа, гэта быў Кандрат Крапіва. Нехта з іх, сябры. Магнус Хейс піша нам такое. Было вельмі прыемна пачуць «Жыве Беларусь» ад прэзідэнта Зеленскага. Слава Украіне. А што ты не кажаш? Героям слава. Я скажу, я вспоминаю. Вось. Окей. Да, гэта быў сюрпрыз. Як бы, што Зеленскі звярнуў увагу на Беларусь у сваім такім важным, здаецца, навагоднім звароце. А ў кантэксце чаго гэта было? Я не ведаю, ну там загляне сонца і ў іх аконца. І мы ўсе скажам «Жыве Беларусь». Добра. Але, канешне, твітар скептычны у гэтым плане. Нават на такую вось пазітыўную Мандалорац піша. Не разумею гэтага надрочвання некаторых беларусаў на прамову Зеленскага. Ён спазніўся са сваім «Жыве Беларусь» на 4,5 гады. А што б змянілася, калі б ён 4,5 гады сказаў бы? А ведаеш, а можа б што-небудзь і змянілася. Думаеш?
Да. Я думаю, што гэта абсалютна... Думаеш, нічого б не змянілася? Гэта вельмі такі прыгожы сімвалічны... Слухай, ну так можна разважаць, ведаеш, што і цяпер нічога не зменіцца, да? Але прыгожа сімпатычна... Колькі людзей у сваім жыцці сказалі «Жыве Беларусь» і кажуць, і гавораць кожны дзень, і штосьці... Прыгожы і сімпатычны жэст ад Зеленскага 4,5 гады таму нам бы, мне здаецца, прыйшоўся б усім даспадобы, каго-небудзь бы падтрымаў і гэтак далей. Ну, а цяпер, дзякуй, вядома, але асадачак застаўся. Вандербройда піша. Паглядзеў 0 зваротаў. Да? Мне ўсраўся гэты душны негатыў. У мяне быў найлепшы год ever. Лайфхак. Да, давайте. Вось для чаго Дуда записывае свой зварот за 3 гадзіны до Новага года і публікуе. Хоч глядзі, хоч заставайся на канцэрціке і открывай, адкрыковай шампанскае і з сябрамі гуляй там, я не ведаю, па цэнтры горада свайго. Глядзі на елачку, запальвай бенгальскія аганькі, ці ідзі і петарды гэтыя. Не, ну лепш без петардаў. Слухай, як все грымела. Так? Ну, мы аж вокны зачынілі. Ясна, все грымела. Не глядзець, не чуць. Пра звароты працягваем. А вось важная тэма, якую Алексей ўжо закрануў. Кот Шрёдзінгера піша, у Беларусі рубанулі YouTube перад выступам Ціхановскай. Таксама былі праблемы з падключэннем праз VPN. Всё, гэта так? Вось гэта каб у момант, у самы взяты момант, 12 гадзін, традыцыя, каб сапсаваць людзям настрой. Да-да-да, все настроились, включили YouTube і нічого нема. Якби YouTube не працуе, і пачаў працаваць хвілін Ціхановску не паглядзіш. 40. Ну, направду, Ціхановску паглядзелі, там і даволі добра ў выніку. Але цікава, ведаеш, што Ціхановску не паглядзіш, але і іншага кандыдата, так бы мовіць, не паглядзіш. Не паглядзіш. Таму напрошваецца выснова сама сабой, што гэтыя людзі не разлічваюць на YouTube гледачоў, ім хапае толькі тэлевізор. У яго выніку зрабілі стаўку на тую аўдыторыю, якая глядзіць тэлевізары, а YouTube это ладно, не наше, баловство нейкае, не наше, бесовское, чужое, ад лукавага. Хаця прагляды пасля там накруцілі. Да. Вось, было шмат праглядаў у выніку. Калі ім ад гэтага цяплей на душы становіцца, не. Але заўжды, калі ведаеце, калі шмат праглядаў, заўжды глядзіце колькасць лайкаў, каментараў і што пішуць у каментарах. І калі у вас у каментарах пад навагоднім зваротам напісана нешта «Молодцы, белорусы! Привет вам из Тагила!» І такія все каментары. Ну, то як бы таксама ясна, да каго даходзіць твой навагодні зварот на Ютубе. І твіт, якім мы сканчаем гэтую тему зваротаў. А знаете, кто еще упоминал нашу страну в новогоднем обращении? Кто? Сябры, кто? Мне здаецца, Зянон Пазняк. Я такое нешта бачу, што менавіта ён і Зяленскі сказалі «Жыве Беларусь». І гэта вельмі лагічна, сябры. Это ж для меня вось было адкрыццём гэтых святкаванняў, што не ўсё так адназначна з гэтымі каляднымі навагоднімі традыцыямі. Так. Пра што ты? Дмітрый Гурневіч, ён піша, што пачуў ад сваёй бабулі 1933 года нараджэння пра Новы год. Яе ўспаміны пра Новы год. Цікава. Ось, давай я прачытаю. От некалі. Гэта не тое, што цяпер. Не, ладно. Давай, не Усё было па-іншаму. На Новы год пяклі кота. Такія вялікія, не тое, што вы падумалі. Кота? Не тое, што вы падумалі, не. Такія вялікія і хорошыя коцікі былі з цеста, і вочкі, і хвосцікі, вусікі. Прабач, я тебе пераб'ю. Потым уже яго елі. Магла б пачаць уже з таго, што на Новы год елі кота. Цяпер я разумею сэнс беларускага слова «смак кота». Смак кота. Карцей, оказывается, белорусы ели кота на Новый год, ну, в душках, дробными литрами спеченного з теста. Мамуся моя з бабамі любіла гэных котоў пячы, а елак жа уперад не ставілі. Была салома, яе павукоў рабілі на нітку, да? Вось, вешалі пад столь, павукі круціліся, вялікія былі, адзін за адным круціліся.
Я любіла такія павукі рабіць, а потым уже з хлопцамі у нечую хату ішлі, танцавалі, спявалі, шампанскага тады не ведалі, была самагонка, снегавіка ляпілі, снегу ж было ого, хараство, не тое, што цяпер, а гаўно нейкае. Мне вось падабаецца заўсёды гэтыя вельмі смачныя і вострыя фразачкі ад гэтых бабуль, якія не палезуць ніколі за словам у кішэню. Да, но што яшчэ, ёлкі, ялінкі-то не было. Не было. Што это? Бо мне здаецца, што ў часы, калі пра які распавядае спадарня бабуля Гурневіча, ёлак было нават больш, чым цяпер ёсць у Беларусі. А я, ведаю, хорошыя былі. Хорошыя ёлачкі. Я ведаю, чаму не было, не ставілі. Алексей в Твиттары таксама ведаюць? Чаму ну давайте паслухаем адказ Твиттара, потым параўнаем з маім. Піша нам: так, елак не было, елкі у беларусаў звязаныя са смерцю. Это правда. Гэта правда. І елкі калі і ставілі, то ніколі не ставілі іх дома. Іх ставілі дзе-небудзь на дварэ. Калі ўжо прыйшлі на вуліцы, прыйшлі камуністы і загадалі ставіць елкі, то ставілі на дварэ. А калі дома, то маглі паставіць, дарэчы, сасну, хвою. Вось. Такія былі традыцыі. Я скажу так, канешне, гэта цікава. Елка сімвал смерці. Вось гэта для мяне таксама. Пасля катоў гэта другая навіна такая у новым годзе. Вось, але можа тут ёсць нейкая логіка. Год-то стары. Мы его праважаем. Ён памірае. Гэта елачка, яна гэтаму году. Вось, а далей мы яе ў сакавіку збіраем і выкідаем. Дарэчы, не выкідаем, а спальваем. Ну, у каго і якія магчымасці. Я б сказаў так. Сябры ў Твиттары нарэшце знайшоўся звышчалавек, беларускі нацыянальны герой. Ну-ка. І гэты герой Джипсенкоў. Вось што піша нам. Гэтыя дурні працягваюць гатаваць савецкія маянэзныя салаты, нават у эміграцыі шукаюць прадукты. А я вось разумнейшы, я карысных прадуктаў купіў, я разумнейшы, я мацнейшы, я звыш чалавек. То бок ён сам сябе назваў звыш чалавекам. Я яго таксама называю звыш чалавекам на тое, каб адмовіцца ад мазіка на Новы год. На тое, каб запісацца ў гэтую секту, якая адмаўляе салаты, ну, не ўсё ж патрэбна рэальна звыш здольнасці. Вось ведаеш, просто не я атрымаецца. магу сказаць пра сябе, што сёлета у гэты Новы год было толькі на нашым стале 2 салаты. Гэта ўжо дастаткова, Алексей. Гэта ўжо дастаткова. 2. Наступны Новы год я вангую, што будуць толькі чыпсікі і сушы. Чыпсікі? Ну, Новы год? Польскія традыцыі. Ты што, не ведаеш? Чыпсікі, сушы і ўсё. Ніякага стала вам. Што піша і спрачаецца з табой карыстальнік тутэйшы 1. Гэта ў цябе сяброў палякаў няма, бо маянэзныя салатыкі яны таксама надта любяць. Што ты там сказаў пра чыпсы і сушы? Вон у тутэйшыя нейкія іншыя палякі з нейкімі іншымі традыцыямі. Перад Новым годам у ўсіх крамах былі зніжкі на чыпсы. Я і сам люблю, піша Джипсенко. То бок, вось ён, звыш чалавек. Ён любіць маянэзныя салаты. У якой сіла волі. Не, сказаў, стоп. Сказаў сабе, ні кроплі маянэза ў рот. Вось. Але адразу спрачаецца толькі унутрывенна. З тутэйшым спрачаецца Лаперус, піша: тем временем поляки выгребли весь греческий йогурт в бедрёнке. Нормально. У чым? Дзе? Паша, калі ласка, не рабі гэтых. Бедронкі. Бач, я не сапраўдны паляк, атрымліваецца. Ні грэцкага йогурта, ні украінец правільнага спеллінга. Вось, карацей, палякі, аказваецца, грэческім йогуртам запраўляюць салацікі. А грэческім йогуртам... Гэта хорошы лайфхак, таму што ён 0%, не тлусты, да, і нашмат карысны, направду, для здароўя, чым стары добры мазік. Але, дарэчы, ну слухай... Мазік нічого кепскага няма, напрыклад, калі самому яго можна зрабіць. Калі ў меру, дык ні ў чым няма нічога кепскага, але калі пачынаеш... Не, ну калі гэта пачынаць, то, канешне. Наша Маша піша нам: слухай, ну шмат хто адмаўляецца ад маянэзу цяжкімі высілкамі і дазваляе індульгенцыю раз на год. Ну, то бок, вот, пад Новы год мы сабе зробім салацік з маянэзам, а больш
Ні. Але канстатуе, цяжкія высілкі патрэбныя для того, каб адмовіцца ад маёнеза. Цікава, што б прасцей? Ген маёнеза ўсё ж такі ў людзях. Ведаеш, кінуць паліць ці адмовіцца ад маёнезу. Вось як гэта ўвогуле у людзей адбываецца? Бесціслаўская багема піша. Мне сёння крабавыя палачкі дапамаглі больш за антыдэпрэсанты. А яшчэ крабавыя палачкі. Крыху шкада, канешне, дзяўчыну пачынаць год з антыдэпрэсантаў. Але добра, што крабавыя палачкі... Сканчваць папярэдні год антыдэпрэсантамі. Ну да, крабавыя палачкі дапамаглі. Это супер. У кожнага свой лайфхак. А шпроцікі? І корачка? У нас, дарэчы, былі і шпроцікі, і крабавыя палачкі, і все астатняе. І корачкі не было. Ні корачкі, хлеба не было. А вось лідер Корп піша нам. Гэта ты, Джипсенков піша, сумуеш па бабулі. Гэта было лепш за Мішлены. Ну, ой, не, ну тут нават дыскусіі няма. Як гатавала мама, як гатавала бабуля, гэта як бы нават не абмяркоўваецца. Ну, але, да, няма таго, што раньш было, а калі, сябры, у вас ведаеце, по инерции рука сама нарубила салат, и тут вы такие, я ж адмовіўся, я ж не хотел, я ж все, в Новый год, в новое жыццё, да? То чай с вареньем знайшоў лайфхак для вас. В Беларуси всего за 10 рублей можно нанять доедателя новогодних салатов. 10 рублей, прабачце, гэта каму? Яму плоціць? Ці ён плоціць? Конечно. Ён аказвае табе паслугу, даедае твой салат. Ты яму плоціш 10 рублёў. Што за гэта плаціць? Выкідаць салат – гэта грэх. Чаму? Ты скармліваеш, вот Дмітрий, меркуючы па ўсім, прэзентабельны мужчына, піша, даем остатки салатов после Нового года. Я свайпаю адразу патрэбны бок. Паесці, яшчэ яму за гэта заплоціць, конечно, гениальны бізнес. Прадпрымальніцтва, вось абароцістасць, яно ў гэтым і палягае. Мало того, што ты паеш, так яшчэ табе і заплаціць. Вось жа, гэта філігранны клас. Але наступствы могуць быць розныя. Да, таму што, нагадваю, тэрмін прыдатнасці салатаў з мазікам вельмі і вельмі абмежаваны. Ну, хацеў сказаць, што ну все, пераходзім да сур'ёзных тэмаў. Ёсць сур'ёзныя тэмы увогуле. Я не ведаю нават, гэта сур'ёзная тема ці не сур'ёзная. Якая, гэта вот этот вот Олег Гайдукевич з яго выбарчым плакатам. Ну, дзе там сур'ёзнасць? Тэма беларускіх выбараў 2025 года ўвогуле несур'ёзная. Няма нічого агульнага. Людзі, якія ў гэтым удзельнічаюць, яны працягваюць нас забаўляць, ператвараць сваімі выхадкамі. Ну, тут шмат вельмі дзіўнага ў гэтым плакаце. Тут бачылі, сябры? Давайте еўрапейскі сцяг, конечно, паказваем. Можа, дзірка, да? Значыцца, дзірка, прычым такая, ведаеш, не ад кулі нават, ад некага бронебойнага снарада. Вось, у нейкай, я не ведаю. Такі разрыўны. Вось, а далей Олег Гайдукевич распавядае, як ён не аддасць Беларусь амерыканцам. Олег, зорачкі. І Еўропу не аддасць. Іншыя тады зорачкі мусіць быць. Разумееш, там 50 такімі радкамі шэрагамі на амерыканскім сцягу, а у цябе тут нейкі жоўценькі еўрасаюзаўскі, да? Вось, ну і самае галоўнае, конечно, на што звярнулі, на што ты звяртае, это тое, што Олег паказвае дулю сваім выбаршчыкам, а таксама нам усім. Сваім выбаршчыкам. Ну, конечно. Ну, от як галасаваць за чалавека, які сустракае цябе вот з плаката? Паша, а як галасаваць за чалавека, у якога на перадвыбарчым плакаце нават няма закліку «Галасуй за Гайдукевіча на выбарах». Ну, у той же Канапацкай нават ёсць «Галасуй за Ганна Канапацкая». Ну, склонаў яна, напэўна, не ведае. Ну, галасуй за Ганна Канапацкая. Это былі просто два розныя сказы. Хаця там і не зразумела. А тут нават гэтага закліку. Можа быць, ён не хоча, каб за яго галасавалі. Тут, сябры, вы ведаеце, што рабіць, у каго ёсць такая магчымасць, калі ласка, падтрымайце сваім голасам. Але бачыш, вось ягоная народная кандыдата. Эксцэнтрычнасць дала свой плён? Мы гэта з табой абмяркоўваем? Абмяркоўваем, да. Вось Олег прачытаў гэта як
вам, а не Беларусь, ну, вам гэта каму, незразумела каму, але да. Зараз пачнуцца алюзіі на ягоную выхадку ў Тэлеграме. Да, я ж кажу, што все магло быць горш. Вось, і ў руцэ сваёй Олег Гайдукевич мог трымаць тое, што ён трымаў у сваёй руцэ на пачатку 2024 года. А менавіта... Чакай, вот он же ў левай руцэ ў іх удуля, а правая рука схаваная, можа быць, ён і трымае ўсё ж такі. Дарэчы, яна там недзе якраз так, оп, да, можа і трымае для ўпэўненасці. Да, значит, што все на месцы. Вось, ну, але вось Стэтхэм для нас зрабіў гэтую працу. Так. Я, калі шчыра, не хацеў гэтага бачыць, але сябры, вось насамрэч Олег на сваім плакаце мусіў выглядаць вось так, але цэнзура не прапусціла першую версію. Все ж таки бывае ў Беларусі добрая цэнзура. Все можа быць, але факт у тым, што Олег Гайдукевич ужо ад гэтага вось вобраза з членам у руцэ, ён ужо ніколі не пазбавіцца. Ніколі. Ідзем далей, сябры. Вось тэма сапраўды сур'ёзная. Трэці дотык піша нам так. Калі я вучыўся ў школе, у падручніках было напісана, што ў Беларусі жыве каля 10 мільёнаў 290 тысяч чалавек. Ого! У 2024 іх уже 8,8 мільёна. Калі ж трэці дотык вучыўся ў школе? Ён вучыўся недзе на пачатку 2000-х, мне здаецца. Таму што ў 94-м, мы памятаем, так. Было 10,54, 540, да? А потым вось скарачалася увесь час, скарачалася. Вось недзе там па дарозе было 10,290, а цяпер 8,800. Значится. Я вучыўся ў 2000-х, я памятаю, 9,800 было. Ну, значит, ты крыху пазней. 9,840. Значит, спадар трэці дотык крыху старэйшы. Увогуле там у рэплаях ва ўсіх свае успаміны. Чыгор піша нам. Пры мне было нешта накшталт 9,800. Вось. Не памятаю, каб было больш за 10 мільёнаў. Ну, канешне, было больш за 10 мільёнаў у тым самым 94-м, які мы невыпадкова бярэм за кропку такую адпраўную ў разліках. Напрыканцы 90-х яшчэ пісалі пра 10 мільёнаў і 200 тысяч. Вось, можа, напрыканцы 90-х вучыўся ўсё ж такі, а не на пачатку 2000-х. А вось у галаве карыстальніка з нікам Андрусь Белавешкін, то што сам Андрусь Белавешкін, дыетолог. Это той ж самы. Лічба нашмат меншая рэальна, чым нават і 8,8 мільёна. Цяпер? Да? Цяпер. Дакладна менш за 8 мільёнаў, кажа нам Андрусь Белавешкін. Ну, не ведаю, адкуль такая інфармацыя. Якія дадзеныя ён, так бы мовіць, Думаю, апрацаваў? гэта, хутчэй за ўсё, суб'ектыўныя дадзеныя ён апрацаваў, вось, але тым не менш. Клосы над серпам піша так. Можа быць, проста гэта ён зыходзіць з таго, колькі людзей купіла ягоную кніжку. І памнажае на нейкі каэфіцыент. А ў яго ёсць кніжка нават, да? Так. Крута, сябры, рэкламую, не ведаю. Вось, таму я так думаю, напэўна, проста мала беларусаў, раз мала купіла. Мала засталося проста, да. Клосы над серпам. Мінус 0,4% кожны год, толькі натуральны мінус з-за нізкай нараджальнасці, без уліку тых, хто з'ехаў. Але тут я хочу падправіць, канешне. Да, натуральны мінус ёсць, але кожны год прыязджалі ў Беларусь. То бок наше насельніцтва не так хутка скарачалася. Хто прыязджаў? Дзякуючы таму, што натуралізавалі кожны год там па некалькі, 10-12 тысяч замежнікаў. Сур'ёзна? Розных, да, ну, так з усходу, некаторых там з захаду, некаторыя вярталіся, да. Вось, дзякуючы гэтаму не такі быў заўважны натуральны адток, як вось мінус 0,4 за кожны год. І ўвогуле, калі шчыра скажу, што гэтую лічбу ў 8,8 мільёны, яе вылічылі там па адным з дакументаў, якія Байпол зліў журналістам, атрымаў ад камітэта дзяржкантроля і нефармальна, натуральна. Наладжана. Вось узаемадзеянне. Узаемадзеянне паміж ведомствамі. А далей вылічылі гэту лічбу па колькасці людзей, якія падлучаныя да водазабеспячэння ў Беларусі. Але далей там уже паставілі пад сумнеў, маўляў, не ўсе заключаюць дамовы, не ўсе падлучаныя, там і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, магчыма, гэта, канешне, ну, такая статыстыка крыху штучная. Але я-то думаю, што там нават па афіцыйных звестках, мне здаецца, 9 мільёнаў 200 тысяч з невялікім хвосцікам жыве. Ну, добра, а ты, хто выехаў за апошнія там 4 гады? І вось, калі мы вынемем тых, хто выехаў, якіх, канешне ж, гэта афіцыйная статыстыка, якую нам паказваюць,
яшчэ тых, хто памёр падчас каранавіруса, то мы атрымаем не ведаю колькі, разумееш? Можа быть і менш за 8 800. Можа быть і менш за 8 800, а можа быть і менш за 8 мільёнаў. Як піша спадар Белавешкін. Вось, Белавешкін. Братцы і сябры, мало беларусаў. Слишком мало. Сумненько, когда скончили. Мало. Ну, слухай, Беларусь не самы сумны рэгіён, калі што, асабліва гэтымі... Так, як у лесе, чым далей, тым страшней. Гэтымі днямі не самы сумны, не самы дэпрэсіўны. Мне здаецца, у Прыднестроўі людзі сумуюць без газа і без ацяплення. За што бароліся, так апошніму днямі крыху больш нават. У непрызнаным Прыднестроўі, самаабвешчаным, у тым, якое кантралюе Расія, у той частцы Малдовы, якую кантралюе Расія, спынілі працу амаль усе прамысловыя прадпрыемствы пасля спынення паставак расійскага газа. Чаму спыніліся пастаўкі расійскага газа? Таму што скончыўся кантракт паміж Газпрамам і Нафтагазам Украіны, і Нафтагаз сказал, мы не будзем працягваць. Краіна, якая напала на нас, прабачце. То бок там не толькі, там я чытаў, што ўвогуле там калапс. Пра гэта яны папярэджвалі ўсіх даўно. Гады 2 таму яны сказалі, што яны не будуць працягваць гэты кантракт. У Еўропе што зрабілі? Падрыхтаваліся, пераарыентавалі, дыверсіфікалі, хаця вот Словакія там перажывае. Словакія будзе атрымліваць. Дзве краіны, Словакія і Вугоршчына, вельмі перажываюць праз тое, што адбылося. Таму што, конечно, на расійскім газе у Германии таксама перажываюць, таму што, оказывается, рост нямецкай эканомікі, ён якраз на этом расійскім газе трымаўся, але все іх будзе нормально. Беларусі пакуль не перажываюць. У Прыднестров'і, мне здаецца, не верылі, а ў Беларусі свая галінка расійская газа праз унечу. І мы дагэтуль атрымліваем, яны, да? Але вось званочак, слухай. Гэта ж званочак чаму? Гэта званочак таму, што мы на прыкладзе Прыднестроўя бачым, як Расія ставіцца да сваіх саюзнікаў. Пра гэта і піша нам інжынер Яснович. То же самое будет и в Беларуси, когда со стороны территории РФ закроют вентиль. Ибо за годы независимости никаких других путей получения энергоносителей не построено, и никто не собирался строить. Хороший стимул до конца поддерживать гаранта мирного неба и независимости, правда? Экономическое чудо восьмина, у чым заключается. Аналитика у адным твите вычерпальная, да? Гениально. Чым дрэнная залежнасць ад Расіі, тым, што венцель у любы момант могуць прыкруціць. І ты мусіш, неяк прадумваць гэта, калі ты жывеш у і адразу успамінаюцца незалежнай краіне пад мірным небам. Новы год у Беларусі у 2010-х годах пачынаецца з чаго? З газавых войнаў, з гандлю цэнамі на газ, будуць яны паднятыя, не будуць паднятыя, фільмаў «Кросны бацька» і так далее, і так далее, і так далее. Гэта праблема не новая. І цяпер вось мы бачым, я б ввогуле шырэй нават взяў стаўленне Расіі да сваіх саюзнікаў. Азербайджан, збілі самалёт, і Сірыя. Нешта там было. Сірія. Трэба была бачу разу дапамога. Что-то как-то не атрымалася, да, не склалася неяк. Прыднестроўе сидзіць без газа, таму што я думаю, што да апошняга не верылі, што Украіна такі не заключыць гэты кантракт і поток газа спыніцца. Як бы ці ёсць нейкія гаранты ў тым, што нам ім всім прадаюць як гаранты. А это ж ведаш, это значыць, што і Газпрам стагнуе. Таксама... Да, бачыў я і такія твіты наконт таго, што вся гэтая вось сістэма эканамічнай залежнасці, якая паставіла на калені і еўрапейцаў тым ліку, там подкуп, уплыў, гэта все кату пад хвост просто, да? Але і таксама, напрыклад, я вот што з нашых, гэта ўсе медыі газпрамаўскія, яны таксама могуць пацярпець. Што это за такія медыі газпрамаўскія? Якія вось нясуць наратывы пэўныя рускія. Это газпрамаўскі, мне здаецца, там наўпрост бюджэты фінансавання у тых медыяў, якія несуць самыя правільныя рускія наратывы. Канцэрн. Да? Я просто гэтага не ведаю, Алексей. Я думаю, што медыі, якія несуць правільныя расійскія наратывы, яны ў апошнюю чаргу пацерпяць. Вось Прыднестроўем і цеплом у кватэрах тамтэйшых жыхароў можна ахвяраваць. А медыямі і наратывамі не.
Сябры, няўмольна рухаемся да заканчэння праграмы і, як звычайна, моўная хвілінка. І сёння нават падводзім крыху вынікі з дапамогай Івана Дубовіка. Іван Дубовік, які правёў галасаванне ў сваім аккаунце на найлепшае слово 2024 года. І гэтым словам апынулася слова «ласкацень». Калі вы не ведаеце, што такое «ласкацень», вось ён. Я так адрэагаваў, бо я не разумею, чаму менавіта ласкацень. Я ведаю, што такое ласкацень. Там было галасаванне. Было галасаванне. Ну, як звычайна. Там было нейкае галасаванне. Адкрылі для сябе ласкацень? Адкрылі для сябе ласкацень, што клітар па-беларуску называецца ласкацень. Не чыталі вы класіку. Была на нашай ніве, вось ізноў жа, можаце пагугліць. Класічная проста публікацыя. Тэорыя это тэорыя, а практыка? Ну, спачатку вывучы, як што называецца, пасля... Практыкуй. Давай. Вось. Якія яшчэ словы былі ў топе, так бы мовіць? Ласкацень, да, выйграў галасаванне, далі быў. Ёлупень. Так. Все ведаюць, што такое ёлупень. Дурны, нехарошы чалавек. Гамон. Гамон. Это дрэнная сітуацыя, скажем так. Цмок. Гэта дракон па-нашаму. І квадробер. Ну, гэта нешта ўвогуле, я так скажу... Дракон не по-нашему. Это все равно ты, что замест ласкацення напиши клітар. Слова года няхай будзе. Ну, сур'ёзна. Ну, квадробер слова года ў беларускай мове. Не, ну просто это з'ява года, я думаю. З'ява года, да. Але галасавалі за слова года. Сябры, канешне, у вас словы года могуць быць іншыя, але спадзяюся, што вось гэты здабытак уж вы, калі не ведалі, да, уж вы з нашай праграмы вынесеце. Да, ласкацень — гэта тая штука, якую раз у жыцці трэба знайсці. Ой, нешта, мне здаецца, што я нават пачырванеў. Але, слухай, добрае завяршэнне праграмы, выдатна. І застаўся нам адзін. Яшчэ застаўся нам адзін. Найлепшы твіт гэтай праграмы. І гэтага тыдня. Та-та-та-та-та-та! Яго аўтарка. Wow, hot shots. Піша нам. Цікава. Ну, все. Пора начинать худеть к лету. Добрый настрой, добрый намер, але хочу сказать так. Уже цяпер пора начинать худеть к лету. 2026 года. Вельмі інтэнсіўна. Да, ці до лета 2026. А, конечно, пачынаць худеть до лета трэба было там у верасні, у кастрычніку. Карацей, мы пошли пачынаць худеть. І вы таксама... Майонезы застаюцца до наступного года. Мінулым, да. Ну і да сустрэчы на наступным тыдні. Сябры, самае лепшае нашае пажаданне. Пакуль.